Беларусь адзіная краіна ў Европе, якая праводзіць ваенны парад 9 траўня з нагоды перамогі ў другой сусветнай вайне. Гэта наўпростава супярэчыць рэкамендацыям Сусветнай арганізацыі здароўя. Мерапрыемства не наведае ніхто з замежных лідараў, а ўдзельнічаць у ім адмовіліся нават бліжэйшыя саюзнікі Лукашэнкі – Россия и Китай. И здесь надо было собраться, а тем более сейчас. Я вот, пользуясь случаем, публично приглашаю всех глав государств, хотя бы бывшего Советского Союза, приехать в Минск и побыть на этом параде. Поэтому будем надеяться, что кто-то рискнет и приедет. Ну, не приедут, мы сами проведем парад, как обычно проведем парад. Такое адчуванне, што Лукашенко ўсур'ёз сабраўся перамагчы ў конкурсе перадачы «Сам себе режиссер». Победитель нашего сегодняшнего конкурса «Слабо». Мало самого параду, дык 9 траўня ўвечары на плошчы перамогі ў Менску адбудзецца яшчэ і канцэрт, на якім плануецца прысутнасць як мінімум 3500 чалавек. Скончыцца гэтая вакханалія абсурду піратэхнічным шоу о 23 гадзіне. Праз правядзенне арганізацыю парада Лукашенко жадае паказаць, што ён усцяж кантралюе сітуацыю, што яго воля вышэй за розум, вышэй за жаданні, меркаванні грамадзянаў. І праз правядзенне параду ён падкрэслівае, што ягоная моц, ягоная ўлада непадважальная. І гэта тычыцца не толькі грамадства, але таксама чыноўнікаў, якія выкарыстоўваюць асабліва без ніякага супраціву і крытычнага падыходу ўсе загады. Ідзе праца і на знешнюю аўдыторыю. Минута молчания. Лукашенко імкнецца паказаць Пуціну, што беларускі рэжым не горшы за Кремль спадкаемца савецкіх традыцый. Для Москвы, якая ўжо фактычна манапалізавала савецкую спадчыну, такія выбрыкі могуць падацца як мінімум раздражняльнымі. Подумайте, что скажут люди. Может, не сразу, через день, через два после этого скажут, что испугались. Притом, я хочу предупредить организаторов, если будет это предложение сегодня принято, никого тащить на это мероприятие не надо. Не хотят, берегут здоровье, мы это поймем. Достаточно сегодня желающих, тысячи и тысячи людей сегодня хотят, чтобы это мероприятие прошло. Аднак апошні тыдзень СМИ і сацыяльныя сеткі застракацелі паведамленнямі з універсітэтаў і дзяржаўных установаў, дзе студэнтам і супрацоўнікам прапаноўвалі розныя бонусы і нават грошы за ўдзел у парадзе, часам ажно да 50 рублёў. Некаторым жа класічна пагражаюць разнастайнымі пакараннямі. Да таго ж прыйсці на парад заклікаюць удзельнікаў беларускай грамадскай арганізацыі ветэранаў, нават тых, хто прымаў удзел у другой сусветнай вайне. Калі яны будуць прысутнічаць, то, магчыма, гэта будзе апошні парад у іх жыцці. Таму што зразумела, што яны знаходзяцца ў групе рызыкі, і гэта знаходжанне ў натоўпе людзей побач адзін разам з адным, і, канешне ж, без масак, бо, наколькі я чую, аддаюцца загады, каб прыходзілі людзі без масак, ну і не будуць карцінку з маскамі паказваць. Канешне, шанец захварэць вельмі высокі, і я бы не раіў сталым людзям туды хадзіць, да і ввогуле нікому. І вось жа цікавы момант. Ці не ўпершыню беларусам для выказвання сваёй незадаволенасці сітуацыяй у краіне трэба не ўдзельнічаць у нейкіх акцыях пратэсту, а наадварот, проста застацца дома. Пустыя трыбуны падчас параду 9 траўня сталі б выдатнай дэманстрацыяй стаўлення людзей да небяспечных авантураў кіраўніцтва краіны. Аднак і на такі сцэнар спадзяванняў няшмат. Грамадства не кансалідаванае, і атмасфера страха ўсцяж пануе ў беларускім грамадстве. Беларусы збольшага баяцца страціць працу, баяцца быць сам-насам з сістэмай, з дзяржавай, таму падпарадковваюцца нават самым абсурдным рашэннем, патрабаваннем з боку ўладаў. І вось менавіта тая ўнутраная пасіўнасць, нежаданне супрацьстаяць сістэме і з'яўляецца асноўным рэсурсам, якою
Ўлада выкарыстоўвае. Тым часам прыхільнікі палітыкі беларускага рэжыму і дзяржаўныя СМІ ваўсю трубяць пра неабходнасць правядзення параду. Асабліва часта выкарыстоўваецца аргумент, што ў беларусаў хутка выпрацуецца калектыўны імунітэт да новага каронавірусу. Таму, маўляў, не варта ўводзіць нейкія абмежавальныя захады. Аднак паводле медыкаў, дзеля выпрацоўвання калектыўнага імунітэту перахварэць мусіць каля 60-70% насельніцтва краіны. Па-першае, 60% насельніцтва ад 9,5 мільёнаў беларусаў гэта парадка так 6 мільёнаў. Ну вось калі можа 6 мільёнаў перахварэе, тады можа і можна будзе гаварыць пра нейкі калектыўны імунітэт. Па-другое, яшчэ зусім незразумела з каронавірусам, а ці выпрацоўваецца гэты імунны адказ у людзей, якія перанеслі хваробу бессімптомна ці ў лёгкай форме. На гэта яшчэ навука не мае дакладнага адказу. Калі ж браць самую аптымістычную статыстыку, што памірае толькі 3% хворых на COVID-19, то выходзіць, што такі калектыўны імунітэт можа каштаваць як мінімум 180 тысячаў жыццяў нашых з вамі суайчыннікаў. Дарэчы, з лічбамі ў чыноўнікаў выйшаў канфуз. 5 траўня ў выступе Лукашенко агучыў колькасць тэстаў, актуальную яшчэ на папярэдні дзень, а Міністэрства аховы здароўя ў сваім тэлеграм-канале проста паўтарыла тое, што сказаў кіраўнік краіны. Выйшла, што за дзень не зрабілі ніводнага тэста на каронавірус, а колькасць захворванняў ўсё адно вырасла. Здаецца, цяпер вядома, як фармуецца афіцыйная статыстыка. Міністэрства аховы здароўя не будзе перакрочваць гэтую граніцу ў 1000 захварэўшых у дзень. Гэта псіхалагічная граніца, якую яны не хочуць пераходзіць і не будуць пераходзіць, па крайняй меры ў бліжэйшыя дні. І так і сталася. З 30 красавіка яны вось уже 7 дзён запар даюць звесткі, што гэта каля 900 чалавек, там 800, 900. Ну, зразумела, што наўрад ці гэта адпавядае рэчаіснасці. Паводле ўладаў, спад захворвання ў Беларусі мусіць назірацца ўжо да канца гэтага месяцу. Аднак з улікам маштабнага святкавання 9 траўня і цудаў дзяржаўнай статыстыкі можна сцвярджаць, што да хэпі-энду яшчэ далёка.